меламаны, вітаем вас, прыхільнікі беларускага слова, паклоннікі беларускіх выканаўцаў і неверагодных, непаўторных, унікальных, адзіных у сваім родзе аўтэнтычных песень з любоўю і надзвычайным душэўным трапятаннем, перапетых таленавітымі жыхарамі 21-га стагоддзя. Прапануем усім сёння дружна, весела, шчыра запаліць як след. І дзе вы яшчэ такую магчымасць атрымаеце? Толькі ў нас, толькі з намі. А ўсё чаму? А ўсё таму, што ў эфіры тэлеканала «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Я Вольга Сацюк, і мы пачынаем. Пачынаем з вырашэння задачы нумар 1 – раставанне. Так, ад выканання гэтага малапрыемнага акта, што называецца не схавацца, не ўтаіцца, таму хочам, не хочам, але вымушана разабрацца і высветліць, на каго ўсенародная любоў на мінулым тыдні не пажадала распаўсюджвацца. Кожную нядзелю з нашай музычнай абоймы вылятаюць адразу 5 песень. Шкада, але так распарадзіліся іх лёсам вы. Такім чынам, каго мы сёння не ўбачым, не пачуем. Олег Сямёнаў, выдатны спявак. Да сустрэчы. Хто там прасіў за гурт «Крылы»? Апладзіруйце на развітанне. Я цябе чакала. Вікторыя Алешка, я ўпэўненая, гэта нейкае непаразуменне. Хутка ўбачымся, Віка. Цімаць не пускала. Цяні толкай, за развітаннем абавязкова сустрэча ідзе, так што не вешаем нос. Ваня уехаў цесце ў двор, стукнуў чабатком аб дол, стукнуў чабатком, пытае, тут Маруся ці не мае. Венера – гэта космос, гэта сусвет. Прыпомніце мае словы, такія зоркі не гаснуць. Ручанькі злажыла, ты заплакала. Вось такія вынікі прынёс чарговы тыдзень. Вы ж помніце, вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце. І зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. А зараз правяраем якасць работы камп'ютараў і смартфонаў. Нішто не павінна глючыць. Таму што ў нас 5 тых, хто далучаецца да нашай кампаніі з надзеяй заняць пачэснае месца ў хіт-парадзе «100 песень для Беларусі» па выніках вашага галасавання. Сябры, любіце сядзець у інтэрнэце? Зрабіце гэта сядзенне асэнсаваным. Зрабіце прыемнае адзначаным лёсам. Галасуйце за тых, хто ў вочы вам зазірае. Пяшчотным голасам ваш слых улагодзіць спрабуе. Хто не проста марыць, а прагне далучыцца да нашай кампаніі лепшых. Дарэчы, пра лепшых. Зараз іх і ўбачым, і пачуем. Такім чынам пераходзім да шчасліўчыкаў, які ўлагодзілі ваш слых і зрок. Мамка аддала, ще наказ дала, 7 год не бывать. А як вернешься, дочка родная, то выганю з хаты. Прожила годок, прожила другі, третій не стерпела. Обвернулася шера зязюляй, к мамке полетела. Лесом летела, голела мала,
война, мужа в армию провожала жена на вокзал. Попрощался он с женой верною и такие слова ей сказал: ухожу на фронт драться с немцами и страну и тебя защищать. А ты будь моей женой верною и старайся почаще писать. А вот уж год война и другой война, надоело жене мужа ждать, а стала нервничать и манерничать, с лейтенантами стала гулять. А вот один разок как-то вечером лейтенанта пошла провожать. Засмутилась дочка Аллочка и решила отцу написать. Здравствуй, папочка. Пишет Аллочка: мама стала тебя забывать. С лейтенантиком дядей Петею каждый вечер уходит гулять. Здравствуй, папочка, пишет Аллочка, а еще я хочу написать, что вчерашний день мать велела мне дядю Петю отцом называть. Получил отец весть печальную, сам собою не стал дорожить. Ой, посвила девка валы на Дуброве, валы погубила, сама заблудила. Привилась девка так битой дорозе, так битой дорозе, так белой дорозе. А на той дорозе черный ворон крача, черный ворон крача, и он далеко бача. Ой, ты черный ворон, ты сядешь высоко, ты сядешь высоко, ты бачишь далеко. Ой, посвила девка валы на Дуброве, валы погубила, сама заблудила. Привилась девка да к битой дорозе, да к битой дорозе, да к белой дорозе. Моих валов на Дуброве, ой, яще ж ти бачив майго батьку дома. Валов я не бачив твоих на Дуброве, ой, тільки ж я бачив твоих
место с конца. Под ваши бурные аплодисменты я запрашаю занять стартовую хит-парадную прыступку паспяховую команду «Аура». Кто не згодны з азначэннем «паспяховая»? Дарэмна. Усе, хто сілай вашай думкі і спрытам рук трапляў на шорт-ліст, паспяховыя. І ніяк інакш. «Аура» 10. Не драмала на тыдні згуртаваная дружына прыхільнікаў чароўнай Наталі Камісаравай. Праўда, градус актыўнасці ў параўнанні з папярэднім этапам крыху знізіўся, але факт застаецца фактам. Наталя у абойме на 9-м месцы. Зелене листі, білі каштани, зелене листі, білі каштани, зелене листє, білі каштани.
стане. Ой, як же ж сумно, ой, як же ж нудно, ой, як же ж сумно, ой, як же ж нудно, ой, як же ж сумно, ой, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно, ой, як же ж сумно, ой, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте. Наступны хіт-парадны герой – асоба, якая бадай лепей за іншых ведае метэаралагічныя характарыстыкі перыяду міжсезоння. Арыентуецца ва ўсіх кліматычных асаблівасцях пор года і, галоўнае, задавальненнем прымае ўсе сюрпрызы, што дорыць прырода і апявае прыгожа і таленавіта. Сергей Славянскі, 8. Летом встречается, зима с летом встречается, лето у зимы пытается. Як ты, зимка, зимовала, як ты, зимка, зимовала, ті людей не баловала. Зима лету и отказала, что людей не баловала. Всіха була, а пронала, всіха була, а пронала, всім людям здоров'я дала. Капу поле работали, пацанёшкам не лежали. А кап сеяли пшеницу, а кап сеяли пшеницу, яше всякую пашницу. А ці ведаеце вы, куды сёння вецер вее? Не задумваліся? З
шчыра сказаць, мяне таксама з самай раніцы крыху іншыя пытанні цікавілі. А вось Валентина Ольшанская і ведае, і цікавіцца, і адсочвае. І не таму, што стыхій баіцца. Наша Валя нічога не баіцца. Ні ветрапарываў, ні размоў пустых. Яна ўпэўнена на прастор выходзіць, каб спяваць ды прыхільнікаў сваіх радаваць. Валентина Ольшанская, 7. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. Ну, калі мы ўжо пра прыроду ды надвор'е загаварылі, прызнаюся. Хоць у прыроды дрэннага надвор'я не бывае, я ўсё ж больш за ўсё люблю цяпло і сонца. Сонца – гэта добры настрой, адпаведна, усмешкі і прыязнасць да ўсяго сусвету. А пры такім становішчы я горы гатовая звярнуць і звярну, пабачыце, калі на першым месцы ў хіт-парадзе акажуся. Вольга Сацюк, 6. Замуж
птицы улетят, бо чужие горлицы улетят. Яны тебе горлика не схотят, яны тебе горлика не схотят. Див на село, і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго. Трымаць кулачкі за свайго фаварыта – гэта, вядома ж, справа добрая. Але куды больш выніковым з'яўляецца крыху іншы спосаб падтрымкі. Я пра дружнае галасаванне зараз гавару. І пераконвайце ў гэтым сусветную грамадскасць вы, шаноўныя прыхільнікі творчасці Віталя Пракаповіча. Пяты на гэтым тыдні ваш кумір. Пяты. Выдатны вынік, але ад дадатковай актыўнасці Віталь, паверьце мне, не адмовіцца. Так што галасуйце. Я перейду річку, свети місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Свети місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Зайшов до мілеї, вечеря сядаю, а моя милая та й чорна бривая вечеряти не схотіла. А моя милая та й чорна бривая вечеряти не схотіла. Чи ти захворіла, чи набила мати, що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати? Що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати? Не заболіла, ні набила мати, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. А зараз на сцену запрашаецца неразлучная хіт-парадная троіца. Я ж на пачатку сустрэчы абяцала вам запаліць. Галасіста-танцавальная кампанія зараз гэтым і зоймецца. Оксана Вечар, Кирилл Ермаков, Максим Осипов. Ваш выход. Спявайте, танцуйте, прихлопвайте, притупвайте. И помните, на гэтым тыдні вы чацвёртыя. Хочаце вышэй узняцца? Старайтеся.
Приснілася молоді, не драмалася, приснілася молоді, милая рука, приснілася молоді, милая рука, прочнулася молода, милая нема, прочнулася молода, милая нема. На танцавальны марафон у разгары, працягвае яго Вольга Зморшчык. Яе шчырая размова з уласным сэрцам ужо каторы тыдзень хвалюе ўражлівую глядацкую аўдыторыю. І расхваляваная ўражлівая глядацкая аўдыторыя рашуча і смела адгукваецца уражальнай колькасцю лайкаў. Вольга Зморшчык, трэцяя. Ты, казача, хадзі, мяне верна любі, сердце мое, як да тебе ходите, тебе верно любите, тебе батька лихи, ты недобрый таки, сердце мое, батька дома немає, на веселе гуляє, а ты сердце ходи, мяне верно люби, сердце мое, як да тебе ходите, тебе верно любите, у тебя собаки лихие, ты недобрые такие, сердце мое. А я собакам загаджу, кусок хлеба положу, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, як да тебе ходите, тебе верно любите, у тебя кошки лихие, да недобрые такие, сердце мое, сердце мое. А я кошкам загаджу, кусок сала положу, а ты сердце ходи, меня верно
Літаральна праз тыдзень па краіне водар кулічоў будзе разносіцца. Дык не дзіва, Вялікдзень святкаваць будзем. Кожная гаспадыня спячэ смакату па ўласным рэцэпце і будзе ёй блізкіх сяброў калег частаваць. Але гэта праз тыдзень. А сёння пірагом з сырам нас пачастуе гурт «Фолклор». Мяркуючы па ўсім, вельмі ён усім даспадобы прыйшоўся. «Фолклор» другие. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Селі, як завжди, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся, ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Хлопцы дарагія, не будьце вы такі, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце. Ну вось, дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца. Аура. Наталья Комиссарова, 9-й радок. Білі каштани, зелене листя, білі каштани. Сергей Славянский, 8-й. Встречается, лето у зимы пытается. Валентина Альшанская, сёння 7-я.
Віталь Прокопович у рейтингу 5-й. Ти місяченьку, я перейду річку до дівчини на всю ничку. Приснилася молодь. Оксана Вечер, Кирилл Ермаков, Максим Осипов. 4-е. Проснулася молода, милая няма. Проснулася молода, милая няма. Меня верно люби. 3-е место. Ольга Звуршик. Тебе верно любите. Ой, ці чулі. Гурт «Фолклор», «Серебро». Любив ён дівчиноньку, ды сыром пироги. Першае месца па выніках народнага галасавання заваёўваюць. Не, я не заклікаю зараз здзяйсняць мазгавы штурм. Я прапаноўваю прыняць вынік як данасць і шчыра парадавацца за Лесю Кодуш і Славу Нагорнага. Яны зноў лепшыя. Замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Отказала девчинонька тому казаку. Есть у меня вже коханий, верно я ему. Зайшло солнце за оконца, за зеленый сад. А у тем саде размовляли девка и казак. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок.
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце trubelaruсь.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень!